Новыя цэны, новыя грошы. Што змянілася ў Беларусі з 1 чэрвеня? Скандалы сярод добраахвотнікаў, нервовая рэакцыя Лукашэнкі, наступства візіту Ціханаўскай у Кіеў. Праз увядзення абавязковага падатку на жывёлаў гаспадары масава ўсыпляюць сабакаў. Добрый дзень, тут Ганна Соўвась. Мы пачынаем новы фармат «Піка свабоды». Раскажам пра галоўныя навіны дня і патлумачым, што яны значаць. Ад панядзелка да чацвярга глядзіце ўвечары выпуск навінаў на канале «Свабода Прэміум». Што зменіцца з 1 чэрвеня ў Беларусі? У абарот паступіла абноўленая банкнота 200 рублёў з подпісам кіраўніка Нацбанка Галоўчынкі замест Пракаповіча. З 1 чэрвеня ў сярэднім на 7% выраслі тарыфы на некаторыя жыллёва-камунальныя паслугі, гарачую ваду, ацяплення і электрычнасць для абагрэву. Сёння апошні дзень выплаты падаходнага падатку. Калі вы падавалі дэкларацыю аб даходах за мінулы год, гэта даходы з-за мяжы, продаж другой нерухомасці, аўтамабіляў ці крыптавалютаў, не забудзьце заплаціць падатак. 1 чэрвеня пачаліся выпускныя іспыты для 9класнікаў, але большасць школьнікаў ад сёння на вакацыях. Гэта, праўда, не тычыцца 10класнікаў, якім зрабілі абавязковыя навучальна-палявыя зборы ў вайсковых частках. Александр Лукашенко паскардзіўся на санкцыі супраць калійных угнаенняў генеральнаму дырэктару харчовай і сельскагаспадарчай арганізацыі ААН. Около 20% тех минеральных удобрений в мире за производителями в Беларуси. Поэтому всякие санкционные ограничения, всякая попытка изолировать Беларусь от мирового рынка минеральных удобрений контрпродуктивно и очень негативно влияет на обеспечение людей планеты продуктами питания. Гэта чарговая спроба ўладаў Беларусі пазбавіцца калійных санкцый. Лукашенко зараз спрабуе ператварыць вось гэты калій у палітычны інструмент. Калі увесь свет хвалюецца праз дэфіцыт угнаенняў, у Лукашэнкі ўзнікае жаданне падаць беларускі калій і сябе як ратунак усяго свету ад голаду. І каб знялі санкцыі, таму што гэта пагроза харчовай бяспецы, так, планеты. Галоўнае тут тое, што Беларусь калій гэта дзяржаўнае прадпрыемства, і грошы, якія яна атрымлівае, ідуць на падтрымку рэжыма і на фінансаванне тых прадпрыемстваў, якія працуюць на расійскі ВПК. Злучаныя Штаты папрасілі Літву, Польшчу і Украіну зняць санкцыі з беларускага калію, каб дазволіць транзіт праз іхнія тэрыторыі. Кіеў не падтрымаў змякчэння санкцый супраць Беларусі. 30% жыхароў Літвы выступаюць за захаванне санкцый. Пра гэта сведчаць вынікі сацапытання. Александр Лукашенко нервова рэагуе не толькі на санкцыі, але і на візіт лідаркі дэмакратычных сілаў Ціханаўскай у Кіеў. У інтэрв'ю расійскім прапагандыстам ён абразліва выказаўся пра Роберта Броўдзі, Владзіміра Зяленскага, Святлану Ціханаўскую, Павла Латушку. Рэакцыя была чаканай. Прыём Ціханаўскай у Кіеве на высокім узроўні – гэта відавочна укол Лукашэнку. Гэтая сустрэча была часткай новай палітыкі ўкраіны, жорсткага ціску і тролінгу адносна афіцыйнага Менску. Лукашенко в інтэрв'ю расійскаму ТБ прагаварыў сваю перасцярогу. Які сцэнар? Украінскія войскі захопліваюць нейкі пляцдарм Беларусі, запрашаюць туды Ціханаўскую, абвяшчаюць прызнанай кіраўніцай Беларусі і дамагаюцца палітычных зменаў у краіне. Не вельмі імаверна, што украінцы на это пойдуць. А па-другое, калі і пойдуць, то плён такой аперацыі даволі сумнеўны. Але Лукашенко можа гэтага перасцерагацца. Я хочу нагадаць, што нечага падобнага ён, дарэчы, перасцерагаўся ў 2020 годзе і перасцерагаецца і цяпер. А цяпер перасцярогі ўзмацняюцца і статусам Ціханаўскай. І ў свеце, і ў Украіне. Бо не тое, каб на вышэйшым узроўні ва ўкраіне яе прызнавалі прэзідэнткай, але на гэта намёкі рабіліся даволі выразныя. Украінскі амбасадар у асаблівых даручэннях для супрацы з беларускімі дэмсіламі Яраслаў Чарнагор у інтэрв'ю нашай Ніве сёння заявіў, што ў Кіеве прызнаюць Ціханаўскую лідарам, а ў Лукашэнкі няма манаполіі на голас народа. Візіт Ціханаўскай у Кіеў прымусіў нервавацца не толькі Лукашэнку. У асяродку добраахвотнікаў узніклі спрэчкі наконт узнагародаў, якія аб'яднаны пераходны кабінет вручыў беларусам, якія ваююць за Украіну. Было важна, каб людзі, якія будуць атрымліваць медалі, маглі прысутнічаць на самой цырымоніі, каб паказаць, што ёсць тыя, каму мы можам гэту медалю вручыць. Адпаведна, там все складалася на две групы. Першая – гэта вайсковыя ўзнагароды,
Імі перадусім апекаваўся прадстаўнік па нацыянальнай бяспецы і абароне Вадзім Кабанчук, бо ён чалавек добра пагружаны ў кантэкст і ведае ту інфармацыю, якая не публічная і не заўсёды можа быць пашырана нават паміж сябрамі і прадстаўніцтвамі АПК. Што датычыцца цывільных узнагарод, то мы кіраваліся двумя прынцыпамі. Першае, гэта тое, што гэтыя людзі намінаваліся экспертнымі коламі, а па-другое тое, што яны маглі прысутнічаць на цырымоніі, і для нас гэта былі важныя крытэрыі. Абаронцы жывёлаў просяць Александра Лукашенко дапамагчы. Александр Григорьевич, мы знаем, как вы любите животных. И, пожалуйста, просим вас организовать постройку приютов для животных, собак и кошек по всей Беларуси, а эвтаназию отменить. Мы, простые граждане Республики Беларусь, хотим жить в нашей любимой стране, в цивилизованном обществе, где животные, в том числе и безнадзорные, имеют право на жизнь. Валянтыры кажуць пра крытычную сітуацыю пра увядзенне абавязковага падатку на жывёлаў. Ён уступае ў сілу 1 ліпеня. І гаспадары, якія не жадаюць рэгістраваць гадаванцаў і плаціць падатак, масава здаюць хатніх жывёлаў у так званую супалку. Зооабаронцы заклікаюць людзей браць жывёлаў на ператрымку або дадому. Сёння стала вядома пра вызваленне кіроўцы аўтадома YouTube-канала «Краіна для жыцця» Александра Арановича пасля 6 гадоў турмы. Палітвязня затрымалі разам з камандай Сергея Ціхановскага ў 2020 годзе. 5 гадоў таму, 1 чэрвеня 2021 году, палітвязень Сцяпан Латыпаў у судзе ўваткнуў сабе ў горла асадку на знак пратэсту супраць ціску турэмнікаў. Латыпаў за кратамі ад верасня 2020 году. Пакуль невядома, калі адбудуцца наступныя вызваленні палітвязняў, які абяцаў спецпасланнік Злучаных Штатаў у справах Беларусі Джон Коул. Невядома таксама, ці будзе сярод вызваленых Сцяпан Латыпаў. А зараз пра іншыя турмы. Беларусаў, якія трапілі ў Злучаныя Штаты легальна і чакаюць рашэння судоў аб наданні ім палітычнага прытулку, все часцей змяшчаюць у міграцыйныя турмы. Пра адну з такіх гісторый раскажа Ганна Ермакович. Леў і Вольга Бабаеўскія з 2 дзецьмі з'ехалі з Беларусі ў 22-м праз пагрозу затрымання пасля ўдзелу ў пратэстах. У чэрвені таго ж году сям'я легальна трапіла ў ЗША з Мексікі. Пасля кароткай праверкі дакументаў іх выпусцілі з міграцыйнага ізалятару. Беларусы нанялі адваката і падалі заяву на атрыманне палітычнага прытулку. Калі слуханне нарэшце адбылося, суддзя проста закрыў справу. Гэта значыць, што сям'і не далі прытулак, але і не дэпартавалі. У выніку яны засталіся ў падвешаным стане. І менавіта гэта стала падставай затрымаць іх для міграцыйнай службы ЗША. У выніку праз 10 месяцаў беларусы пакінулі міграцыйную турму, але абмежаванні на гэтым не скончыліся. Леў цяпер не можа працаваць у Амерыцы, а таксама пакідаць Тэхас без дазволу міграцыйнай службы. А яго жонцы Вользе увогуле абмежавалі перасоўванне радыусам 75 міляў. Выжывай як хочаш, кажа Леў Бабаеўскі і дадае, што працэс апеляцыі ідзе каля году, а калі яе разгледзяць, невядома. Першая ракетка свету Арына Сабаленка сёння гуляе ў 1/8 фіналу Ролан-Гарос у Парыжы з японскай тэнісісткай Наомі Осакай. Калі Сабаленка пераможа, яна можа гуляць з украінкамі Мартай Касцюк ці Элінай Світолінай, калі яны выйдуць у паўфінал або фінал. Касцюк і Світоліна не паціскаюць рукі гульцам з Беларусі і Расіі праз вайну ва Ўкраіне. І на завяршэнне трошкі рэклямы праекта Дмітрыя Гурневіча «Канапа». Лукашенко сцвярджае, што Беларусь займаецца штучным інтэлектам ужо дзесяцігоддзямі. Але ці не рызыкуе краіна праспаць галоўную тэхналагічную рэвалюцыю стагоддзя? Пра гэта Дмітрый Гурневіч пагаварыў з IT-барадой Алексеем Картыннікам. Як мы будем жыць, калі да нас дзіцё прыйдзе і скажа: я люблю чат GPT. Каб у 19-м сказалі, што будзе вайна і будзе штучны інтэлект, ну вот так, пакруціў бы ў віска. Мы просто можам ператварыцца ў краіну трэцяга свету. Ці можа штучны інтэлект стаць прэзідэнтам Беларусі? Ён ужо піша тэксты, малюе карцінкі, дапамагае праграмістам і часам нават здаецца разумнейшым за чалавека. Адны кажуць, што гэта новая прамысловая рэвалюцыя, іншыя кажуць, што штучны інтэлект можа забраць працу у мільёнаў людзей. Дзе праўда? Што гэта азначае для Беларусі, для беларускай IT-індустрыі, для беларускай дэмакратыі, для беларускай ідэнтычнасці? Разбірацца сёння ў гэтым мы будзем разам з маім госцем, айцішнікам Алексеем Картыннікам, больш вядомым як IT-барада. Цалкам канапу з IT-барадой глядзіце на асноўным канале Радыё Свабода. Гэта былі найважнейшыя беларускія навіны 1 чэрвеня. З вами была Ганна Соусь. Пачуемся заўтра ў гэты ж час. Чакаем вашых падабаек, водгукаў і парадаў.